Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос. Дарагія парафіяне, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, слухачы нядзельнай пропаведзі, 10-я звычайная нядзеля, як заўсёды, вельмі шчодра Гасподзь нас адорвае сваім словам, шмат інфармацыі дастаткова, але тое, што на сэрцы маім, хачу дзяліцца з вамі, перажываючы сённяшняе Слова Божае пра духоўнае. Пра духоўнае святы Павел, апостал, у другім чытанні мы гэта пачулі, пасланні да Карынцянаў, нам нагадвае, каб мы дбалі, вось, і гэтым асабліва сябе падбадзёрвалі, не, што дбалі пра тое, што нябачнае, а не пра тое, што бачнае. Пра вечнае. Не. Ён апошні сказ, сённяшняе чытанне. Мы ведаем, што калі зямны дом нашага жылля разваліцца, то ад Бога маем жыллё, нерукатворны вечны дом у нябёсах. Таму хрысціянін, як асоба духоўная, бо хрысціянін павінен жыць, кіравацца Духам Божым у сабе, не? Мы маем духа несмяротнага, і мы павінны шукаць адносін з Богам, і на гэтым аснована духоўнае жыццё, жыццё вераю ў Бога. Да? Калі мы даем прыярытэт духоўнаму, а не матэрыяльнаму. Мы ведаем, што нам складана, мы жывём у свеце матэрыяльным. Нас шмат чаго абмяжоўвае. Таму што мы жывём пасля граху, і мы сёння ў першым чытанні паслухалі яшчэ раз, як Адам і Ева спакусіліся д'яблу і здрадзілі Бога ў непаслухмянасці. І гэтыя наступствы першароднага граху мы ўсе ў сабе нясем. І хітрасці, подступы злога духа, які дзейнічае, увага, найперш у духоўным свеце, на матэрыяльны таксама мае свой уплыў, каб вы разумелі, не? Але найперш дзейнічае ў духоўным свеце тое, што нябачнае. Духа злога ніхто не бачыць, это дух. Хіба што апантаны чалавек, не? Вось. І ён дзейнічае скрыта. І мы павінны быць блізка Бога, пастаянна духоўна абнаўляцца, каб жыць жыццём духоўным. Бо злы дух можа нас абмануць. Ён можа павесці нас у іншым кірунку. Паглядзіце, нават сам Езус у Евангеллі, мы пачулі сёння ў Евангеллі Марка, калі выганяў дэманаў, то самога Господа, да, абвінавачвалі ў тым, што ён выганяе дэманаў праз князя дэманаў. Это ж абсурд. Не? Але нават яго ў гэтым абвінавачвалі. Не маглі паверыць моцы, якой Езус гэта чыніў. Да? Але Езус ім кажа, увага, вось это пра духоўнае. Валадарства, калі раздзеліцца само ў сабе, не можа выстаяць. Калі дом раздзеліцца сам у сабе, не можа выстаяць. Калі сатана паўстаў супраць самога сябе і раздзяліўся, не можа выстаяць, канец яму. А мы пастаянна з вами жывем у свеце духоўным і паміж добрым і злым. А мы пастаянна находзімся пад сілаю злога, бо наступствы граху нас цяжараць, і ён пастаянна мае доступ да нас праз нашыя слабасці, грахі, недахопы, да? Але мы таксама імкнемся да таго, каб адбудоўваць свой духоўны свет з Богам у любові. Як не быць падманутым? Святы Павел найперш кажа так: Гэтыя ўсе праблемы нас ацяжарваюць. Ён падбадзёрвае хрысціян Карынту і кажа так: мы не губляем адвагі, мы адвагі не губляем. Хоць знешні наш чалавек і тлее, мы бачым свае абмежаванасці, мы бачым сваю слабасць, смяротнасць, свой грэх. Але духоўны, кажа святы Павел, з дня ў дзень абнаўляецца. Але увага, калі абнаўляецца хрысціянін, калі моцна трывае ў Хрысце і шукае волі Бога. Я магу жыць у такой самадастатковасці, нават будучы хрысціянінам, што я ўсё ведаю, я ўсё разумею, я сам здабываю свой нейкі свет, я сам для сябе некую філасофію выдвіну, я сам для сябе. нешта там, знаете, так прыдумаю і магу себе апраўдаць у многіх рэчах. Сколькі людзей апраўдвае сябе незгодна за Словам Божым. З тым жа прабачэннем. Но чаму я павінен прабачаць? Ну, ты ўвогуле не павінен нічога. Да? Езус кажа: «Калі хочаш ісці за мной». Шуканне волі Божай, падпарадкоўванне волі Божай у пакоры і паслухмянасці Богу дазваляе нам сапраўды духоўна абнаўляцца і, увага, самае галоўнае, распазнаваць тактыку злога. Бо ў свеце сёння сатана прадае ўсё. Разумееце, у розных напрамках, сколько эзотэрычных навукаў, сколько магіі, акультызма, чараўніцтва, розных філазофій, кніжак, ну просто методикаў лячэння, розных там, просто на галава закіпае, калі бачыш гэтага ўсяго. На полках кніжных што там творится? В інтэрнэце што творится? Як не загубіцца? Езус сёння ў Евангелі выразна кажа, это моцныя словы Езуса. Ён, калі яму сказалі, што маці твая і браты твае чакаюць цябе на вуліцы, Езус кажа ім: «Хто выконвае волю Божую, той мне брат і сястра і маці». Увага! Толькі тады, калі ты шукаеш волю Божую, ты жывеш у сапраўды адзінстве з Хрыстом, Ён для цябе гаспадзін, Ён для цябе настаўнік, Ён для цябе збаўца, Ён твой лекар. Калі ты можаш быць хрысціянінам, але цікавіцца рознымі напрамкамі. Там. Сколько хрысціян у эзотэрыкі сядзяць сёння? Сколько хрысціян лазяць па бабках, чараўніках, целителях? Сколько практыкуюць невядома нейкіх методикаў лячэння? І ўсё неяк так сопоставляюць. Увага! Злы дух не дасць гэтага. Ён спакойна сядзіць, знаеце, ён не выдасць сябе, пока яго не распазнаеш. Але прыйдзе момант, калі ты захочаш шчыра к Богу прыйти, да? Вось, і трэба аб гэтым маліцца, прасіць: «Господи, каб я не быў падманутым злом». І прыйдзе такі момант, калі д'ябал начне маніфесціраваць супраць Божай волі. І он до пэўнай граніцы маўчыць, не трогае, яго все устраивае. Но как толькі ты прыбліжаешься да святасці і нешта пачынаеш рабіць сапраўды Божае, о, злы дух тады ўжо не дае. І пачынае тады маніфесціраваць. Да, ён адчувае блізкую прысутнасць у Бога. Не-не-не-не-не, это уже не, туда не надо. Сколько людей не ходит у костел, не практыкуе, не молится, а сколько людей не может сидеть у костеле спокойно. Потому что поддадзены у мінулым магіі, акультызму, чараўніцтва, да, яны не слышаць Слова Божа, альбо слышаць яго для сябе. І по-свойму не ўспрынимаюць волі Божай. Это настолько, вы не уяўляеце як это сложно ў духовным свеце, я как экзарцыст з гэтым сустракаюся, як дьявол хитрый, ён лукавы, ён так держит людей у затуманенасці, так апантае розум чалавека, што чалавек упэўнены ў сваіх светапоглядах, он упэўнены ў сваіх ідзеях, у сваіх намерах, а ўсё супярэчыць волі Божай. А любви не мае чалавек у сабе. Ён раздражительны, ён злы, ён там, знаете, духоўна роста ў яго сапраўды няма. Злы дух яго падманвае. Езусу сказалі: «Ён мае нечыстага духа». Представляете? Потому что навука Езуса для многіх не змяшчалася. Это не ён меў у сабе нечыстага духа. Это людзі ў сабе, маючы нечыстага духа, не могуць успрыняць волі Езуса. Да. Пакора, паслухмянасць, Багародзіца вучыць нас чаму? Паглядзіце, ў першым чытанні пророцка было сказано про потомство, да? Потомство Марыі сатрэ галаву табе. Дьявол сатрэ табе галаву. Трымайся Маці Божай, маліся ад Багародзіцы ружанец, яна дапаможа табе распазнаць тактыку злога. Яна прывядзе цябе і выведзе цябе з С твоей заблужденности. Есть такое слово «заблужденность». Людзі жывуць у заблужденности. Многія. І ўвогуле не ўяўляюць сабе, што гэта зло. Калі да мяне прыязджаюць людзі з праблемамі, я кажу, што выракайся гэтага, тога і тога. «Ойчанька, ну гэта жа памагала. Это добрае». Хто табе сказаў, што это добрае? То, што яно табе памагала у внешнем форуме там ці там некія скрытыя формы, да? Писание открой, костёла слухай. Зло, магия – это зло, это всегда зло. Что она тебе помогает? Дьявол тебе поможет, что хочешь. В бизнесе поможет, где угодно тебе поможет. Поклонись только ему, да? Закрой сердце на Иисуса и пойди в другую сторону. И он тебе выстроить поляну накроет везде. Але там няма волі Бога. Там няма волі Бога. Каб распазнаць гэта, трэба шукаць яе пакорна, смиренно, чытаць, маліцца, Бога на коленях пытацца, да, з духоўнікам размаўляць. Ось, таму што наша такая самаўпэўненасць, я ведаю, я знаю, я разумею, она приводит людей до заблуждения. И дьявол тогда спокойно, все хорошо. Езус кажа так: хто грашыць, блюзніць супраць Духа Святога, не атрымае даравання ніколі. Што это значыць? Я павінен заўсёды быць адкрыты на Духа Святога, шукаць праўду. Сярод вас ёсць святыя? Хто святы, встаньте. Не? Нет таких. Нету, не? Той, кто стоит, Ваня, там просто места тебе нет, я понял. Да. Да. Ну, или альбо не хочешь сесть, да. Нема. Калі мы скажем, што я ў духоўным жыцці ўжо ўсё разумею, ўсё збагачаны, ўсё. Это гордыня. Это гордыня. Ты заўсёды до конца твоих дней павінен быць адкрыты на Духа Святога, шукаць праўды і волі Божай у тваім жыцці. Распазнаваць яе. А Бог павядзе цябе і праз цярпенні, праз пакуты, праз розныя выпрабаванні, праз розныя рэчы. Давярай Богу, і Он жадае твайго збаўлення. Такім чынам мы распознаем. Вот это вера, это сапраўдная вера, а не то, что там, знаете, я христианин, я пришел, знаете, отец, я все понимаю, я все знаю, я в костел не хожу, зачем мне костел? Я все понимаю, я все читаю в интернете, мне все, Бог везде, я Бога. Эй, гордыня это, гордыня, там нету воли Божьей. Вот, поэтому, дорогие христиане, памятайце, святы Павел кажа, да, что хоть знешні чалавек тлее, духоўны павінен аднаўляцца. Аднаўляцца, але не самаабнаўленнем, самаўпэўненасцю, але Духам Святым, Духам Божым, шукаючы волі Божай і распазнаючы яе ў сваім жыцці. Амен.